Прапануем вашай увазе радыёкампазіцыю спектакля «Нашчадкі Рабурдэна» паводле твора Эміля Заля. Выканаўцы – народны артыст СССР Александр Ільінскі, народныя артысты Беларусі Зінаіда Канапелька, Сергей Тимофейчык, Іосиф Матусевич, заслужная артыстка Рэспублікі Елизавета Матісава, артыстка Лілія Куцькіна. Запіс 1960 года. Мяшчанская сталовая у правінцыяльным гарадку. Шырокія шкляныя дзверы, якія выходзяць у сад. З другого боку уваход у спальню Рабурдэна. 10 гадзіна раніцы. Вясна. У пакоі Рабурдэн і яго служанка Шарлота, якая стаіць перад расчыненай незгаральнай шафай. Ты упэўнена, Шарлотта, што ў кассе пуста? Пуста, мой хросны? Зусім пуста? Вельмі дзіўна. Што дзіўна? Што грошай няма? Да вы проста дзівак хросны. У вашай касе грошы рэдкая з'ява. Да кінь смяяцца, Шарлотта. Мне неабходна сёння ж заплаціць гэтаму антыквару Ісаку па даўняму рахунку за тую шафу у стылю Людовіка XIII, якую я ў яго купіў. Пачакае. Вы ж першы багацей у горадзе. Месье Рабурдэн былы гандляр сукном на базарнай плошчы. Вы пайшлі на спачын з 10 000 франкаў чыстага гадавого дохода. Прасцякі. І мы ў галаву не прыходзіць, што ў вашай касе пуста. Як вывеце там... Цішэй ты, балбатуха. Апошнія дні мае пляменніцы і пляменнікі не вельмі пяшчотны са мной. З чаго б гэта? Наследнічкі. Яны мараць, каб я хутчэй памёр. А я ж 10 год паіў і карміў іх. Абадралі мяне кліпку, хоць бы ламаны грош пакінулі. А цяпер хай вяртаюць. Хутка вы з імі разлічыцеся, хросны. Сказаць праўду, хросны, ну і наследнічкі ж у вас. Дамагаюцца вашай спадчыны, спаборнічаючы, хто каго пераплюне сваімі падарункамі і падаруначкамі. Вас усе цалуюць, улашчваюць, песцяць. Негоднікі. Усё пазабіралі, ім мала. Каб я ў пару не прикінуўся багатым скнарай, то скарынкі хлеба, шклянкі вады ад іх не дачакаўся б. Толькі б не здагадаліся. Калі здагадаюцца, тады, Шарлотачка, канец прысмакам, канец ласкам, канец шчаслівай старасці. Я стану для іх толькі гэтай старой шэльмай Рабурдэнам. Дык трэба дастаць грошы, каб аддаць старызніку за шафу. Дастаць грошы. Дзе, чорт возьми, іх достану? Калі пазычыць, адразу ўвесь горад даведаецца. І так ужо мой бедны дом трашчыць ад цяжару закладных. Колькі вам патрэбна? 272 франкі. Ну дык, возьміце з маіх грошай. З тых 3000, якія даверла вам моя цётка. З твайго пасагу? Не, ніколі, ніколі. Я лепш зямлю буду носам капаць. Ого, як вы замітусіліся, хросны. Можа, вы іх ужо даўно растранжырылі, га? Ну, не смеши, не смеши. Паперы ў надзейным сховішчы. Гэтыя грошы для мяне свяшчэнныя. Снеданне гатова? Зараз накрыю стол. Шарлота вымае з буфета абрус і засцілае стол. Яны зараз прыйдуць. Чорт возьми, якая неасцярожнасць. Пакінуў касу адчыненай. Рабурдэн бярэ прыходную кнігу, кладзе яе ў незгаральную шафу, замыкае шафу і хавае ключ у кішэню камізэлькі. 272 франкі. А дзе іх узяць? Які ў мяне сёння выгляд? Цудоўны. Тым горш, а вочы? Блішчаць, як вугольчики. Тым горш. Значыць, на паміраючого я не падобны. Вы? Ды вам ніхто і 20 год не дасць. Які жах. Гэта ты, Шарлотта, закарміла мяне. Я маладею, я здаравею і пайду з торбай. Яны ні гроша мне не дадуць. Адзену жоўты халат.
У ім я падобны на небожчыка. Рабурдэн выходзіць. Шарлота прыбірае пакой. Кратком уваходзіць малады хлапец Дамінік. Доминик, ты тут, у Сан-Лісе? Гэта табе сюрпрыз. Якая ты стала прыгожая. И ты похорошел. 5 год не бачыліся. Я ўвесь час думаў пра цябе. И я тебе чакала. Цяпер канец чаканню. Я прыехаў па цябе. А ты помнишь млын моей старой тетки Нанон? Помню. Я ўсё помню. Так, ты была гарэзай. Цётка Нанон заўсёды крычала: гэта хлапчук, а не дзяўчынка. А я любіў цябе за тое, што ты лазіла па дрэвах і не баялася коней. І цяпер ты малайчына. Да и ты, видать, не с полохливых. Да таго ж ты адукаваная. Каб захацела, ты б стала паненкай не горш за іншых. Не, я с нуды померла б. Лепш выйду замуж за тебе. Мы ж дали одно одному присягу верности. Так, мы прысягнули. Калі ты хочаш венчацца? Да хоть зараз. Помираючи тетка Нанон покинула мне 3000 франков. Я возьму свой пасах у Хросного, и мы поженимся. 3000 франкаў? Да ты ж багацейка, Шарлотта. Ха. А я ўжо ганарыўся. Цяпер нават і сказаць не адважуся. А что такое? 300 франкаў, несчастныя 300 франкаў. Сабраў па грошу. Яны ў мне тут у кішэні. Милый ты мой Доминик, гэта пойдзе на ланцужок і заручальныя пярсцёнкі. Боже, які сёння цудоўны дзень! Як хороша жыць на свеце! Ведаеш, пра што я марыла? Млын цёткі Нанон здаецца ў арэнду. Калі мы паженімся, дык на свае грошы зарандуем яго. Мне так хочацца стаць млынаркай. Хочаш? Ці хачу я. Ну, хопіць. Хутка прыйдуць племяннікі Хроснага. А я застануся. О, не-не-не-не-не. Я не хочу, каб яны адразу ж даведались, хто ты. Послухай, калі ўсе збяруцца, ты смело ўваходзь і кажы Хроснаму. Ён же тебе ніколі не бачыў. Добрый дзень, дядзечка. Ну, які он не дядзечка. Гэта не важно. Але ж ён пачне дапытвацца, адкуль я? Хто мой бацька? Чаго я прыехаў? А ты адказвай, што ў галаву ўзбрыдзе. А ён паверыць? Не сумнявайся. Ну, вось, і ўся зграя ідзе. Ну, жыва выходь. Праз некалькі мінут вернешся. Уваходзяць стары Шапюзо і доктор Мурх. Вы дарэмна не звяртаеце ўвагі на свой кашель, Шапюзо. Я і не кашляю, нешта засела ў горле. Я, доктор, за ўсё жыццё не праглыну ніводнага зелля, а ўсіх вас перажыву. Я многіх праводзіў на Што могілкі. ж і вы памрэце, як усе, мой друг. Паміраюць ад дробязі, нечакана. Цішэй, каб гэты небарака Рабурдэн вас не пачуў. У яго ўзросце позна ўздаваць, дрэнная прыкмета. Трэба высветліць прычыну. Для яго лепш за ўсё памерці. А вось і красуня мадам Васар. Вы заўсёды такі далікатны, доктар. А вы, мадам, заўсёды такая маладая, заўсёды чароўная каралева Сан-Ліса. Магу вам абвясціць. Зараз сюды прыбудзе моя кузіна Фіке, з ёй дачка і жені малады леду. Улятае з кошыкам у руках мадам Фіке. А дзе ж дядзечка? Чаму ён яшчэ не за сталом? Падобна на тое, што Рабурдэн за ўсю ноч і вока не прыплюшчыў. О, боже мой, з падахрай жарты дрэнныя. Добры дзень, кузіна. Прабачце, што адразу не прывіталася. Ох, якая прыгожая на вас сукенка, кузіна. А колькі ж заплацілі? Дакладна не памятаю. Няўжо я сёння буду пазбаўлена радасці абняць нашу дарагую Эжені? Ну, вядома, яна прыйшла са мной. Кіса, кіса. Мы тут, мамочка.
паветры. Добрый день, теточка. О, моладзь, моладзь, бережите здоровья. Мы зусім здаровыя, запэўняю вас. Кто ведает, кто ведает? Ну, дети, идите в сад и нарвите для вашего дядечки букет кветок. Эжені і Леду выходзяць. Рабурдэн ніколі не быў дзелавым чалавекам. Ён не ведаў, куды змясціць грошы. Ён нічога не цяміць. Аднак жа ён нажыў вялікае багацце. Вядома, я не пярэчу. Адно з найвялікшых у горадзе. Так. А чему вы трясете головой? Растлумачьте. Что, может, он разорился? Ды не, просто ён дрэнна цяміць. Калі мы былі кампаньёнамі, я іншы раз толькі дзіву даваўся. Без мяне наша фірма нічога б не нажыла. Усё зрабіў я. Што не кажыце, Рабурдэн павінен за мяне великую свечку Богу паставіць. Зірніце на кассу. Хіба ёй тут месца? Ён знарок паставіў яе тут, каб мне да печы. Мадам Васар падыходзіць да незгаральнай шафы. У касы надзвычай салідны выгляд. Мадам Фіке аглядае замок. Так, выдатная система. Але што ўсярэдзіне? Баюся, аб заклад яна набіта 5-франковымі монеткамі. Ну и что ж, дядечка правильно робіць, что любіць гроши. А касса на своим месте. Добрая крепость. Гроши принесли ему много радости. Ці ж не правда, доктор? Безумоўна. Я принесла ему манки. Корыстно для страўніка. Пойду звару кашу. Яна вельмі свежая. Кузіночка, ешьте манную кашу. У вас будет зусім іншы колер твару. Мадам Фіке выходзіць на кухню. Інтрыганка! Нікчэмная жанчына! Жыве невядома на якія сродкі. Сукенка заўсёды пакамечана, сама непрычосаная, няўмытая. Дай ёй волю, яна ўвесь горад пераверне да гары нагамі. Не, немагчыма, каб наш дядзечка аддаў перавагу ёй, а не нам, не гледзячы на ўсе ліслівасць. А по-моему, наадварот, ён пакіне ёй усё, і яна на гэта разлічвае. Хоча выдаць замуж дачку. У дзяўчынкі цяпер жаніхоў хоць адбаўляй. Глупства! Наш дядька зусім яшчэ з глузда не з'ехаў. Ці ж не так, доктор? Безумоўна. На шчасце, не ўсе такія. Я надта гордая. Я не страчу сваіх годнасці, не стану нізка паклоннічаць. Лепш нічога не атрымаць ад дзядзькі на памяць, чым унізіцца да такіх дробязных паслуг, як яна. Вяртаецца мадам Фіке і бярэ з буфета талерку. Цяпер пойду назбіраю дядечку клубнікі. Мадам Васар хапае ў яе талерку. Давайте сюды! Я сама пойду по клубніку. Мадам Васар пераможна выходзіць з талеркай. Мадам Фіке, ашаломленая, застаецца пасярэдзіне пакоя. Што гэта? Што з ёю? Я збіраю клубніку не горш за яе? Интриганка. Что ж яна хоча дагадзіць дзядзечку? И это называется пристойная жанчына. Водить за нос свайго простяка мужа. У яе ж у кожнай шафе по кавалеру. Яна дае званыя абеды, кожны тыдзень новыя плацці, кліча на чай маладых прыгажуноў. Цудоўна, прыйдзе час, і ў яе скарынкі хлеба не будзе. Калі толькі Рабурдэн не пакіне ёй свайго багацця. Вы што, жартуеце? А вось паслухайце, яе крэдыторы набраліся цярпення, ёй давяраюць, варта назваць імя свайго дзядушкі, як усе ахвотна даюць ёй грошы. Дык гэта ж махлярства. У яе ж нейкія цёмныя справы з ліхдаром Ісакам, які дае грошы пад вялікія працэнты. Нічога, нічога, красуня Васар, я цябе не баюся. Справа ваша, але на вашым месцы я... Вы нешта ведаеце? Неужо вы не здогадываетесь, что яна хоча разладить шлюб вашей дочки з Леду? Что? Минулой зимой яна сама миловалася з ім. Неужо гэта правда? Отбивать Леду моей бедной кисы? Мадам Фіке бяжыць у кухню.
вы доведете их до того, что яны ўчэпяцца адна другой у валасы. Нехай, мяне гэта толькі забаўляе. Вось будзе пацеха, калі яны раззлуюцца. Трэба ж трошки посмеяться. А як по-вашему, которая з двух атрымае спадчыну? Шапюзо ускоквае з крэсла. Которая? Не тая, не другая. Неужо вы думаете, что Рабурден завяшчае свае грошы гэтым плеткаркам? Ён, правда, дурны, але не настолькі. Але ж яны яго пляменніцы. Толстая прожерлівая баба. Але ж яна яго пляменніца. А гэтая старая з подозренной репутацией совае свой нос во все брудныя справы. Але ж, чорт возьми, яна яго пляменніца. Его племенница, племенница? Дык што з таго? Навошта Рабурдену племенницы, калі ён акружаны вернымі сябрамі, якія... Вы лічыце, што наш небарака Рабурден? Даўно вырашаная справа. Подумайце, мы ведаем адзін аднаго 40 год. Я трымаю гэты дом. Увосень, магчыма, сюды перабяруся. На могілкі, вось куды. Паслухайце, Шапюзо, вам трэба лічыцца, а то дрэнна скончыцца. Глупства, я просто поперхнуўся. Паслухайце паміж намі. Я павінен вас папярэдзіць. Рабурден абяцаў усё сваё багацце мадам Фіке. Абяцаў? Што ж з гэтага? Ён усім абяцае. А чаму ж не? Рабурден хоча, каб яго балавалі. Гэта яго права. Дом будзе належыць самаму ласкаваму, самаму любячаму. Будьте з ім ласкавы, Шапюзо. Думаете, побегу варить ему кашку, ці збирать ягодки? Не, доктор, я человек гордый. Але без мяне Рабурден загинуў бы? Гляньте, нават стол яшчэ як след не накрыты. Дзе соль, дзе перец, дзе хлеб, дзе сурветки? Шапюзо пачынае накрываць стол. А я не стану сябе турбаваць. Рабурден і мне абяцаў сёе-тое, але я і пальцам не паварухну. У пакою бягае Шарлотта. Яна бярэ з канапы падушку і хоча пакласці яе ў крэсла Рабурдена. Але доктар вырывае падушку з яе рук. Пакіньце! Гэта справа ўрача. У гэты момант на парозе сваёй спальні з'яўляецца Рабурден. Згорблены, разбіты, нібы вось-вось памрэ. Насустрач яму з розных бакоў убягаюць мадам Фіке з кашай, мадам Васар з талеркай клубнікі, Эжені і Леду з букетамі кветак. Наш дорогий дядечка! Дорогий друг! Дякую вам, дети мои. Доктор усаджвае Рабурдена ў крэсла. Сядайце, я ўспіў падушкі. Вам будзе ёмка, як у пасцелі. А вось ваша кашка, манная, на малаце з цукрам. Пальчики оближуться. Сама варила. А я назбирала для вас клубники. А я нарезал для вас хлеб. Дякую вам, дети мои. Дозвольте поднести вам гэтые кветки. Кветки. Ой, моя поясница. Наш дорогой дядечка. Друг. Нарешті перевел дух. Только ноги быццам свинцом налитые. Чёрт возьми, у вас сегодня нечто дрэнный выгляд. Правда, доктор? Я провел жахливую ночь. Пульс добрый. Покажите язык. Язык так само нормальный. Мне не падабаецца адсутнасць сімптомаў. Гэта вельмі дрэнная прыкмета. Неужо правда, доктор? Я выпишу рецепт. Глупство. Дядечка проживе 100 год. 100 год? Многовато. Рабурдены заўсёды былі жывучыя. Лухта, ён жыве аднымі толькі лекамі. По-моему, у яго нешта злоякаснае ў крыві. Ты что вы? Дядечка адчувае сябе выдатна. Ён нас усіх перажыве. Не, Шапюзо мае рацию. Я вельмі слабы. Ах, бедные мои дети. Я недолго пробуду сярод вас. Вось рецепт. Микстура, порошки, праз дзень щелочные ванны
Калі стане горш, адразу ж пашліце па мяне. Доктор, доктор, а есть, примать ежу мне можно? Ах, ежу? Толькі што-небудзь лёгкае. Самае лёгкае, мой друг. Да пабачэння. Доктор выходзіць. Мадам Фіке завязвае Рабурдэну сурветку. Мадам Васар чысціць клубніку. Каша простыня. Ну-ка, дядечка, перамажыце сябе. Ему бы лепш устрымацца ад ежы. Ой, мой бедный Рабурден, у вас же аппетит пропал. Дядечка, ну одну толькі лыжачку, каб зрабіць нам прыемнасць. Пакіньце яго ў спакоі. Ён, напэўна, есці не хоча. Аднак жа... Яму патрэбна толькі адно, легчы ў пасцелі. Гэта ж ясна відаць. Дозвольте, я не голодный, але у мяне пусто ў жываце. Ага. Ну, зрабіце намаганне. Колькі з'ясцё, столькі годзе. Самую дробязь. Вось так. На гэты раз конец ужо блізкі. Хутка я перестану вас тревожить. Уступлю вам место. Дядечка, хіба ж можна гаварыць такое? Не уводьте себе узман. Я адчуваю, что хутка пакіну вас. Шапюзо кідаецца да Рабурдэна, каб адняць у яго талерку. Рабурден, гэта вам пашкодзіць. Я ахоўваю вас, я... Рабурдэн адпіхвае яго і даядае кашу. Не, вы толькі падумайце, усю талерку ачысці. Няхай. Значыць, моя манная каша спадабалася. Вось выпіце 2 кропелькі віна, а я паклічу Шарлоту, каб прыбраць са стола. Дазвольце, я хочу, каб дядзечка пакаштаваў маёй клубнікі. Што ж ён павінен падавіцца, каб зрабіць вам прыемнасць? Я ж не перашкаджала вам пхаць яму манку. Ці неправда, дядзечка, вы з'ясце трохі клубнікі? А мы гэта яшчэ пабачым. Я нікому не дазволю губіць яго. Лизбета, Олимпия, прошу вас. Перед клубничкой мне бы хотелось бы... Что вам хотелось? Шарлотта обещала мне... Что? Маленькую котлеточку. Котлеточку? И она расстроить вам живот. О, маленькую, за орешек. Только посмоктать. У меня такая пустота у животе. Зусім не хочется есть или нечто под лыжечкой. Шарлотта нясе з кухні котлету. Хросный, вось ваша котлетка. Такая соковитая. Давай сюда, дочушка. Шапюзо, еще ковалочек хлебца. На, бери, каб ты им удавился. А зараз, Хросный, ці кинуть вам 2 яйки на пательню? Ах, не-не-не, в якім разе. Чему? Яешня с перчиком, ледь подсмаженная, легкая страва, споживная. Не-не-не. Ну и не трэба, Шарлотта. Яны вельмі любяць мяне і ведаюць, што мне карысна, а што не... Ах, я такі слабы. Такі слабы. Гэта снеданне яго даканае. Калі я бачу вас, дзеці мае, я оживаю. Размаўляючы з вами, я нават не заўважаю, што ем. А где жені? Я, здаецца, бачу яе тут. Яна была тут. Куды гэта яна падзелася? Кіса, кіса. А кіса давно ўжо мурлычу в альтанцы з месье Леду. Пакіньце, Елізавета. Я вельмі рад, што дзяўчынцы цалуюць пальчики у маім садзе. Семья. Только для семьи и варто жить. Уваходзіць Шарлотта. Хросный, вас пытаецца нейкі малады чалавек? Ты его ведаешь? Першы раз бачу, з нейкім кошыкам. С кошыком? Хай войде. Шарлотта робіць Дамініку знак увайсці. Ён уваходзіць і адразу ідзе да Рабурдэна, працягваючы да яго руку. Добрый день, дядюхна. Что такое? Добрый день, мой хлопчик. Вы у доме месье Рабурдэна? Во-во, у майго дядькі Рабурдэна, аднаго з самых паважаных людзей у Сан-Лісе.
Як маєтеся, дядюхна? Цудоўна, мой хлопчик. Это вот я хотел сказать потрошку, помаленьку. Мадам Васар ускоквае з крэсла і падбягае да Рабурдэна. Мадам Фіке закрывае яго сваім целам. Шапюзо, вельмі ўстрывожаны, таксама ўстае. Нейкі шантажыст. Вы яго ведаеце? Не зусім. Стараюся припомнить. Я Домінік, сын цыбатага Лукі. Доминик! Цыбатого Луки? Ведомо. Памятаеце, цыбаты Лука з фермы ў Прэсаку. А, ферма ў Прэсаку. Так. Мяне паслалі ў Парыж па насенне. Вось бацька і кажа, будзеш прыязджаць Сан-Ліс, абавязкова перадай прывітанне дядзюхну Рабурдэну і занесі яму парачку качак. Яны мне тут у кошыку. Качкі адкормленыя, дядзюхна. Дамінік вымае качак і кладзе на стол. Ну, вядом, даўжэзны Лука з фермы ў Прэсаку, які жаніўся на Матюрыні Тэндзье, дачцы Жэрома Банардэля. Ну, бедово. Племянничек ты мой, вельмі рад бачыць тебе. Я адразу подумаў, знаёмы твар. Ну, як на ферме, ўсё ў добрым парадку. Дзякую, усе вам кланяюцца. Ну, не бянтэжся, будь як дома. Тут усе свае, адна сям'я, сваякі, сябры. Ах, я толькі тады шчаслівы, калі поўны дом. Гэта моя адзіная ўтеха ў апошнія мінуты жыцця. Шапюзо, адрежьте кавалачак хлеба, калі ласка, паем з клубнічкай. Со задавальненнем, каб ты лопнуў, голубочак. Мадам Фіке адводзіць у бок мадам Васар. Матюрина Тэндзье і Жэром Банардель, вам знаёмы гэтыя прозвішчы? Першы раз чую. У маладога чалавека вочы гараць як галавешкі. За ім патрэбна вока. З'яўляецца Шарлота. Кросный, у сад увайшоў месье Ісак. Ух, якая прыкрасць. Нам так было добра ў сямейным кругу. Уваходзіць ліхвяр Ісак. Ах, гэта вы, шаноўны месье Ісак. А я зусім расклеіўся, наймілейшым месье Ісак. А вы здаровы, як той турак. Так, я адчуваю сябе нядрэнна. Прыйшоў на конт таго маленькага рахунку. Рахунку? Даўні даўжок. 272 франкі за шафу. Як? За шафу яшчэ не заплатілі? Сапраўды, каб вы мяне не ведалі, месье Ісак. О, я зусім не турбаваўся, мсье Рабурдэн. Я ж ведаю, з кім маю справу. 272 франкі. Не ведаю, ці знойдуцца ў мяне дробныя. Рабурдэн капаецца ў кішэнях і ідзе да незгаральнай шафы. Аднак жа я добра памятаю, што ўзяў ключ з-пад падушкі. Гэта баламутка Шарлота. Нічога ў доме пасля яе не знойдзеш. Шарлота! Шарлота! Ключ, а можа у вас у камізэльцы? Не, я цяпер успомніў. Учора ён вываліўся з маёй кішэні. Баюся, што яго вымелі разам са смеццем на вуліцу. Шарлота! Боже мой! Як непрыемна. Я мог бы прислать вам гэтыя грошы пасля обеду. Я не спяшаюся, магу і пачакаць. Тым лепш. Калі шукаеш, не знаходзіш, ведаеце, губляеш галаву. А дзе ж гэты ключ? Наследнікі, здагадаўшыся, што справа пахне пазыкай, паварочваюцца да Рабурдэна спіной. Мадам Фіке застыла ля буфета. Мадам Васар раскладае кветкі па вазах. Шапюзо пачынае гутарку з Дамінікам. Рабурдэн звяртаецца да Шапюзо. Шапюзо! Што, мой друг? Пры вас выпадкам няма такой сумы? Нема. Я ніколі не беру з сабой грошай, лішнія турботы. Ваша праўда. Я так спытаўся. Всякі выпадак. Дык сядайце же, месье Ісак. Магчыма, прыйдзецца трошкі пачакаць. Дзякуй, пра мяне не турбуйцеся. Дарагая Олімпія, можа, у вас завалялася некалькі залатых? Ды дзе там, дядзечка? Нават і 10 франкаў не знойдзецца. Ідучы да вас, я заплатила мадысцы. 272 франкі. А у вас, Лізбетта? Не,
Усяго толькі 3 манеткі па 4 су і некалькі сантымаў. Рэштка ад булачніцы. Не утаю ад вас, што мне самому сёння раніцай трэба заплаціць адзін даўжок. Чтоб там не было, трэба знайсці гэты ключ. Боже мой, боже мой! Устае з канапы Дамінік. Сэрца баліць за старога. Вам патрэбны 272 франкі, дядзюхна. Так, так, мой саколік. Вось 300 франкаў. Усе наследнікі ашаломлены. Вось гэта дык пляменнічак. Вось дык малайчына. У яго ўзросце мець 300 франкаў. Пахвальна, вельмі пахвальна. Старэйшым сорам. Пацалуй мяне, мой хлопчык. Ты сапраўдны Рабурдэн. Трымайце грошы, месье Ісак. Молода зелена. Мне рашуча не падабаецца гэты юнец. Які-небудзь кішэннік. Вось 28 франкаў рэшты, мсье Рабурдэн. Што ж, давайте. Дамінік працягнуў руку, каб узяць рэшту, але Рабурдэн паціскае руку Дамініка і кладзе грошы сабе ў кішэню. Мы потым разлічымся, мой хлопчик. У мяне ўсё запісана ў сэрцы. Сем'я, это ўсё маё жыццё. Милые детки мои, пасля моей смерти ўсё вернется до вас. Дзеля адной гэтай дробязі я б і не прыйшоў. Хацеў прапанаваць вам каменны гадзіннік. Вось у мяне здымкі. Палядзім. Сапраўды прыгожы гадзіннік. А чаму б не глянуць, як ён будзе выглядаць на маім каміне ў спальні? Хадземце ўсе, я хочу ведаць вашу думку. Хадзем. Калі ласка, прашу. Усе ідуць за Рабурдэнам. Мадам Васар затрымлівае Ісака на парозе спальні. Прабачце, мсье Ісак, вы не адмовіцеся адтэрмінаваць мае вексалі. На вялікі жаль не магу. Я ўжо 5 разоў перапісваў вашы вексалі. Але ваш бедны дядзечка волат. Што вы волат? Ён здаравяка. Інакш я даў бы вам 3000 франкаў, што вы учора прасілі. Татулю Рабурдэна так лёгка ў труну не загоніш. Месье Ісак! Прабачце, ён мяне кліче. Ну і пра хвост гэты Ісак. Мадам Васар выходзіць. Штурхаючы перад сабой жаніха сваёй дачкі, уваходзіць мадам Фіке. Месье Ліду, бедная малышка не павінна чуць нашу размову. Дык вы жэніцеся з маёй дачкой жені? Так ці не? Я кахаю, мадемуазель жені. І калі вашы надзеі, на якія вы мне намекалі, спраўдзяцца... Я даю жені 100 000 франкаў пасагу. Акрамя таго, калі вы абое будзеце добра сябе паводзіць, я пакіну вам гэты дом. Дазволю сабе заўважыць, мадам, што да гэтага яшчэ далёка. Пакуль Рабурдэн адчуваеце... Ён вельмі хворы, мой друг. Да таго ж моя бедная малютка больш не можа чакаць. Ей хутка стукне 22. Усё ж, думаю, будзе лепш пачакаць. Веселье адбудзецца самае позняе ў верасні. Мадам. Мы каштуем самае малае 100 000 франкаў. Мадам. Не хочаце? Не трэба. Мы толькі выйграем. Вось у мяне спіс жаніхоў. Адзін у 180 000 франкаў, другі ў 200 000, трэці ў 220. Не, я жанюся, справа вырашана. Значыцца, жэніцеся. Справа вырашана. По руках. Можете ісці ў сад, да і жені. Ліду выходзіць. Боже, колькі клопату з гэтымі дзецьмі. З спальні з'яўляюцца Шапюзо, Рабурдэн, Дамінік, Ісак і мадам Васар. Не, на маю думку, гэты гадзіннік ампір крыху великаваты. Як вы лічыце, Шапюзо? На маім каміне я б аддаў перавагу гадзінніку ў стылю Людовіка XVI. Купіце такі гадзіннік, Рабурдэн. Ні ў якім разе. Калі вы хочаце паднесці падарунак адной з вашых траюродных пляменніц, я б узяла гадзіннік у стылі Людовіка XV. Гадзінік у стылі Людовіка XV самы дарагі. 1200 франкаў. Боже літасці, вы 1200 франкаў. Я не маю права даводзіць да галечы маіх наследнікаў. Рабурдэн і Ісак выходзяць у сад. Шапюзо звяртаецца да мадам Фіке і Васар. Які ў яго вар'яцкі намер? Не, у яго з кожным днём усё большыя патрабаванні. Прысягнем адзін аднаму
Ніхто не кинется купляць для яго гэты гадзіннік. Прысягаю. Мне няма чого присягаць. А вось новому племяннічку... Усе выходзяць. Дамінік ідзе за імі следам, але Шарлота, якая выйшла з кухні, прыпыняе яго. Добрый день, дядюхна. Добрый день, мой хлопчик. Ну, что я тебе говорила? Вы ободва были такие потешные. А твой хросны мне падабаецца. Па ўсім відаць, што небарака па сваёй прастаце сардэчнай стаў ахвярай гэтых людзей. Прыход Ісака так сканфузіў яго, ён згубіў ключ ад незгаральнай шафы. Ён згубіў ключ ад шафы. Зірнула б ты на твары прысутных. Ні ў кого пры сабе не знайшлося грошай. Тады я заказырыўся і выклаў свае 300 франкаў. Ты аддаў яму свае 300 франкаў? Ну так. Ён сказаў, разлічымся. А ты, аднак, вялікі дурань. Але ж ён згубіў ключ. Ключ! Ну што, Шарлот? Стихни, замолчи. Ты мяне выведзеш з сябе. А ён верне мне грошы, я спакойны. Цябе абабралі, разумееш? Гэта моя віна. Я павінна была тебе адразу ж папярэдзіць. Але даю галаву адсячы. Ён здабудзе гэтый 300 франкаў. І я запатрабую мой пасаг. І сёння ж увечары. Цішэй. З саду вяртаецца Рабурдэн. Ну, а зараз, хросны, пагаворым з бока на вока, без хітрыкаў. Спальня Рабурдэна, ложак з полагам, звычайная мебліроўка спальні, начны столік у галавах ложка, крэслы, адчыняюцца дзверы, і Шарлота ўцягвае ў пакой Рабурдэна. Гаворым з бока на вока. Сорам у вас нема, хросны? Забраць апошнія 300 франкаў гэтага беднага хлопца. Да хіба я ведаў. Уваходзіць і кажа: «Добрый день, дядюхна». Ну, натуральна, я і паверыў, што ён мой пляменнік. І адразу ж забралі ягоныя 300 франкаў. А як же ж? Ён мой пляменнік? Вы нават рэшты яму не аддалі? Вядома, бо ён мой пляменнік. Але ж вы добра ведалі, што не зможаце вярнуць яму гэтыя Дык грошы. я ж думаў, што ён мой пляменнік. Да нельга так ашукваць людзей. Праз цябе твайму каханаму пагражала куча непрыемнасцяў. Я ўжо хацеў папрасіць у яго гадзіннік. Перш-наперш аддайце мне мой пасаг. Твой пасаг? Навошта табе твой пасаг? Святая дева, каб выйсці замуж. Замуж? Боже літасцівы, што я чую? Дитя маё, замужство это справа сур'ёзная. Трэба ўсё добра узважыць. Ты ж яшчэ вельмі маладая. Мне 20 год. Ужо 20. Ай, як хутка вырастаюць дзяўчынкі. Дарэчы, між намі, мне твой жаніх не вельмі падабаецца. Здаецца, ён шалапут. Ён? Ён же вас зачараваў. Зачараваў. Ты ж ведаеш, што пляменнікі моя слабасць. Але калі справа ідзе аб табе, аб тваім шчасці, ды і ў вачах у яго нешта такое, што не ўнушае давер'е, ты будзеш з ім няшчаснай. Няшчасныя з Дамінікам. Вы рашылі пасмяяцца з мяне, хросны. Аддайце мой пасаг. Ну, добра, добра. Я верну яго табе у дзень вяселля. Я патрабую зараз жа. Зараз жа. Не, моя страхаза. Зараз ты яго не атрымаеш. Хросны! Грошы на стол! Да нельга ж так груба патрабаваць грошай. А калі я, як твой апекун, іх ужо выкарыстаў. Хросны! Грошы на стол! У мяне ўсё забралі, бедная моя Шарлотачка. Мяне абабралі да ніткі праклятыя наследнікі. Але ж для вас гэтыя грошы былі свяшчэнныя, ці не так? Вы ж самі казалі, што лепш носам зямлю капаць будзеце. Ага, капаць носам зямлю. Ах, мерзотнікі. Усё ясна. Конец. У нас з Дамінікам няма ні гроша. У Дамініка 300 франкаў вымантачылі. Мои 3000 франков, что тетка завещала, растратили. И вы думаете, что я буду молчать? Шарлоточка. Не выбачайте.
Я узніму на ноги увесь город. Домінік! Уваходзіць Дамінік. Мы с тобой хотели млын арендовать. На гэтые гроши была уся наша с тобой надея. Ну, дети мои, не отчаивайтесь, не у грошах счастье. А якая парочка з вас атрымаецца. Херувімчики, херувімчики. Ты чуешь? Я так и ведала, ни сантима. А зараз, Хросны, я хочу ведать усё. Ну ты ж не кричи на старого. Ну, ось она на меня кричить. А коли на меня кричать, я голову губляю. Хопить жарту. Кому вы отдали мои 3000 франков? Кому? Ага, у чьей кишени мне их шукать? Не могу вспомнить. Может, старому Шапизо? А може ему. Мог этой старой ведьмарце Фике? Вельми магчим. А мог этой нахабнице Вассар? Може ее. Ну, говорите толком, ее идти не. Откуль я ведаю? 5 франков тому, 5 другому. Касса опустела, я нават и не зауважил. Уся гэтая хеўра у мяне пазычала, вымагала, крала. Ведаю толькі одно, што яны выцягнулі з мяне ўсё да апошняго медяка. Вось. А мы засталіся ні з чым. Ах, каб у мяне былі гэтыя 3000 франкаў, я б адразу іх вам аддаў. Але ж у мяне нічога няма. Рана ці позна гэтыя грошы да вас вернуцца. Все будзе ваша пасля маёй смерти. Не, на мяне вы туман не напускайте. Я вам не племянница. Я ведаю, что у вас есть. Бедные мои дети. Ну, добра ж. Жыццём присягаю, я верну гэтыя грошы. И пачну с вас. Шарлота насильно усаживая Рабурдена ў крэсла. Выцягніцеся и не варушыцеся. Чаму мне нельга варушыцца? А ты, Доминик, бежи до яго сяброў племянніку и племянниц, неадкладна приведи их усіх сюды. Скажи, что дядька Рабурден кончается. Кончаюся? Ага, Богу душу отдаете. Скажи, что ён харкае крывёю, хрипить, страціў слых и зрок. Да я ж не... Ніякіх пытанняў, разумеете? Справа вырашаная. Ты меня зразумеў, Доминик? Ага. Не пропусти ніводнага, усіх прышлі. Яны будут тут и 15 хвілін не пройдзе. Дамінік выбягае. А зараз навядем парадак. Шарлота пачынае разбураць усё ў пакоі. Рэчы лётаюць в угла ў вугал. Так, простіны покамечаны и звисают на подлогу. А дзе-нідзе попала, выдатна. Для дзвярэй поваленае крэсла. Цудоўна. Можа, ты мне ўсё ж растлумачыш нарэшце. Один момент, раней запалю камін. Паліць камін у чэрвені? Мне і без таго горача. Я хутка пачну задыхацца. Праз цябе я захварэю. Тым лепш. Як гэта лепш? На карысць справе можна і трасцу на вас нагнаць. Вось, а зараз возьмемся за двор. Яна бярэ чайнік і ставіць яго на агонь. Я не хочу ніякого отвару. Нічога, вып'еце. Што гэта такое? Пырнік, цудоўна. Не, пырнік ні завошта. Хіба ж можна пасля сытага снедання? Ён мне разверне ўвесь живот. Я піць не буду. А я говорю, будете. Микстура, вось яна, порошки, пилюли. Для пачатку прыміце вось гэта. Ніколі, ты што, звар'яцела? Задумала мяне атрутіць? Гэтыя лікі гадамі праваляліся ў шафе. Горш ад гэтага яны не зрабіліся. Не, я нарэшце пратэстую. Гэта насілле. Рабурден уцякае ад Шарлоты. Яна піхае яго ў крэсла. Ды сядайце ж, сядайце. А зараз трохі расхінуць каўнер сарочкі. Вось гэтак. Цяпер возьмем коўдру. Але я задыхаюся, гавару табе, задыхаюся, у мяне будзе удар. Тым лепш. Коўдра неабходна. Ну-ка, выцягніцеся. Яна захутвае Рабурдена ў ватную коўдру і сядае побач з ім. Ну хіба вы не хочаце вярнуць свае грошы? Прымусіць наследнікаў дапамагаць вам? Хочу. Эх, мерзотники. И отобрать у их апошнюю кашулю. Правильно. Пачну з таго, што прымушу іх прэзентаваць вам гадзіннік, які так вам спадабаўся. Правда? Гадзіннік будзе мой? Толькі пастарайцеся паміраць як належыць. Астатняе бяру на сябе. І гадзіннік, і грошы ўсё возьму. Вашы племянніцы мяне доўга не забудуць. Адкіньце халаву назад, разеўце трохі рот, заплюшчыце вочы.
Прикиньтеся, што нічога не бачыце і не чуеце. Цудоўна, цудоўна, сапраўдны нябожчык. Яна ідзе да вакна. Увага! А вось і Шапюзо. Нягоднік, вось хто ўзрадуецца. Убягае Шапюзо, Шарлота кідаецца да яго і абдымае. Ах, боже мой, месье, усё скончана. Супакойся, дзіця маё, супакойся. Ты бачыш, я спакойны? Вось уже паўгадзіны, як ён. Шапюзо падыходзіць да Рабурдэна. Яшчэ дыхаю. Як же гэта здарылася? Нечаканна, пасля снедання. Дзіва што, ён же глытаў, як людаед, вялізныя лусты хлеба. Потым збялеў. Здорава. Закаціў вочы. Вельмі добра. Шчочкі пасінелі, язык высунуўся. Цудоўна. А крывёю харкаў? Яшчэ як. Боже мой, думала, сплыве крывёю. Цяпер ён і мізінцам паварушыць не можа. Надзвычайна. А голас? Як у яго з голасам? Напэўна, ледзьве пече. Ды дзе там? Ён і слова вымавіць не можа. Ты праўду кажаш? Я так гучна гавару, што, можа, гэта яго трывожыць? Не-не, не турбуйцеся. Ён страціў слых і зрок. Не чуе, не бачыць. Эх, мой паважны, выдатны друг. А у мяне такі тонкі, слых і ясны зрок. А я старэйшы за яго. Ды што вы раўняеце сябе да яго? Вы дзесяткі пахаваеце такіх, як ён. Ад вас так і пыхае здароўем і свежасцю. Правильно, малышка. Я адчуваю сябе выдатна. Добра, здароўе, цудоўная рэч. Эх, стары Рабурдэн. На гэты раз па ўсіх прычынах баюся, што... Скажыце лепш, што справа ясна. Ці ж неправда? Думаю, цяпер можна аддацца глыбокаму жалю без усялякай апаскі. На жаль, без усялякай апаскі. Пахаладзеў ужо. Шельма, Шапюзо. Што? Ён нешта сказаў? Я ніяк не магу знайсці гэты злашчасны ключ ад касы. А прадбачыцца невялікія выдаткі. Узламліваць касу я не адважуся. Грошы ж цяпер вашы. Мае, вядома, мае. Не смей датыкацца да маёй касы. Калі трэба, я дам трохі на выдаткі, а рахункі збірай, я па іх заплачу пазней. Як ты думаеш, да вечара сканае? Падлюга, Шапюзо. Даль Бог, ён паварушыўся. Да не, гэта коўдра з'ехала. Шарлота папраўляе коўдру і схіляецца над абураным Рабурдэнам. Ляжыце ж вы спакойна. Он чаплюся ему ў горла, калі ты яго не выстаіш за дзверы. Што ён там мармыча? Нічога, нічога. Проста трызніць мой небарак ахросны. Дык я вас папрашу даць мне на выдаткі некалькі соцень франкаў. Не будзем гаварыць пра грошы. Я ў вялікім смутку пабегу за доктарам. Хай ён мяне супакоіць пазней. Шапюзо выбягае. Рабурдэн ускоквае з крэсла, скідвае з сябе коўдру. Паскуднік, прайдзі свет, здраднік. Смоўкніце, ён жа яшчэ ў сталовай. Дай душу адвесці. Лайдак, махляр, забойца. Так вы ўсё сапсуеце. Расчырванеліся, як бурак. Ці бяжыць па маіх жылах кроў? А як жа? Вочы жывыя? Нават вельмі. Язык на месцы? І, па-мойму, нядрэнна падвешаны. Дакраніся да мяне, ну як? Я пахаладзеў? Тэмпература у вас нармальная, хросны. А, ты мяне супакоіла. Гэты жывы труп сказаў, мая каса. Ад гэтага пачварнага шкілета ты ні адной манеткі не выцягнеш. Выцягну, дайце час. Набярыцеся цярплівасці. Зірнуўшы ў акно, Шарлота падбягае да Рабурдэна і ўкладвае яго ў ложак. Кладзіцеся, хросны, ідуць. О, боже, на якія пакуты. Убягае мадам Фіке, Эжені і Леду. Дык гэта праўда. Наш бедны дзядзечка. О, божухна. Што ў вас баліць? Грудзі, жывот. Ох. Ён паўгадзіны ўжо гэтак адказвае. Гляньце, уся спальня дагары нагамі, жахлівы прыпадак. Ну нельга ж даць яму так проста памерці. Трэба нешта рабіць. Вы што ж, нічога не спрабавалі? Гарачую цэглу, прыпаркі, настой? Вон там на каміне. Хутчэй, Эжені, наліў кубак. Эжені бярэ кубак з каміна і налівае ў яго адвар. Ой, не, мне нічога не трэба. Ой, як я пакутую, ой. Разяўце рот, дзядзечка. Мама, дык гэта ж вар! Тым лепш. Лепш?
Не могу, задыхаюсь. Усё-таки ён вып'е. Ой, правда, трохи гарачавата. Нічого. Мадам Фіке сілай прымушае Рабурдэна піць адвар. Ну, як? Сагрэліся? Ой. Жені, яшчэ кубачак, дарагая? Вот помираю, злитуйтесь, Усе помираю. хворыя так гавораць. Шарлота, а мікстура? Больш гадзіны, як ён не піў. Ага. Ой, пахне няважна. Ой. Месье Ліду, прыўзніміце яму галаву. Мадам Фіке ўлівае яму лякарства ў рот. Вось і ўсё. Уже час і пілюлі прымаць. Цудоўна. Ліду, трымайце яго. О, ён іх глытае і пакорлівае канём. Ой, фу, ледь не подавился. Неси отвар, ну что ты там корпаешься, жени. Вось, мама! О, мадам, а вунь яшчэ парашкі. Давайте. Мне уже лепш, мне уже добро. Потеньте меня одного. Ой, боже мой, ой, помираю. Напэўна, страціў прытомнасць. Так наглытаўся. І мне, здаецца, хопіць. Цяпер ён супакоіцца. Вядома, адвар пайшоў яму на карысць. Бачце, ён нават перастаў сапці. Гэтага я й дабівалася. Сачыце за ім, дзеткі, і калі ён зноў пачне войкаць, адразу ж дайце яму мікстуру. Абое закаханых, ціхенька схаваўшыся за полахам, пачынаюць цалавацца, не звяртаючы ўвагі на Рабурдэна. Мадам Фіке адводзіць у бок Шарлот. А ці не даверыў ён вам што-небудзь важнае? Не. Не пераставаў гаварыць толькі пра той гадзіннік. Гадзіннік? З часоў Людовіка 15-го. І што ж ён сказаў? Адным словам, мадам, ён хацеў, каб гэты гадзіннік правіў яго апошнюю гадзіну. Апошнюю гадзіну? О так, мадам, яго апошнюю гадзіну. І ён пакіне спадчыну таму, хто падаруе яму гэты гадзіннік. Вядома. Ой, якая вы здагадлівая, мадам. О, деловая привычка. Мне дастаткова аднаго толькі слова. Месье Ліду. Мадам? Грошы, якія вы хацелі пакласці ў банк, пры вас ці не? Пазычце мне 1200 франкаў. О, даруйце. Потым вам растлумачу. Справа датычыцца вашага шлюбу. Дык вы лічыце? Мілы мой, гляньце на яго. Справа ясная, грошы ўжо тут. І самі разумееце, цяпер рукі ў маёй дачкі свабодныя. Вось 1200 франкаў. Добра. Вы па гадзіннік? Не яшчэ. Хачу ўпэўніцца, бягу да доктара. Мадам Фіке і маладая парачка выходзяць. Шарлота падышла да Рабурдэна. Гэй, хросны! Хросны! Ён і не варушыцца. Можа, сапраўды памёр. Ну, хопіць жартаваць, насмяяліся. Ну, адказвайце ж, хросны. Вы ж добра ведаеце, што я баюся нябожчыкаў. Ён проста заснуў. Сапе, як кавальскі мех. Гэй, хросны! Не хочу адвару. Вы все мне надокучили. Я моцный, як мост террасену. Бедный мой хросны. Ах, это ты одна, злючка. Нашпіговала мяне гэтай дрынью. Тихо! Маўчыце! Яны ідуць з доктарам. Рабурдэн хутка кідаецца ў крэсла. З'яўляюцца мадам Фіке, мадам Басар, доктар Мурз. Што гэта, дарагі друг? Вы пакутавалі, а мяне, калі вас не было? Доктор. Дзеля Бога, доктор, супакойце ж нас. Гатоў служыць каралеве Сан-Ліс. Суцешце нас. Зараз. Доктар лічыць пульс Рабурдэна. По-моему, горш не бывае. О, так кепска. Мне яшчэ ніколі не было. Так, кепска, зусім кепска. Зразумела. Лекарствы заўсёды узварушваюць хворага. Ці ёсць у вас пяро і кавалак паперы? Калі ласка. Зноў рэцэпты, доктор. Дробязь. Сироп, таблетки, минеральная вода, притирки и п'явки. Особливо рекомендую п'явки. Штук 20, чуете? Не. 25 п'явок будет докладно выканано, доктор. Ну, дорогий друг, по-моему, вам ужо лепш. Ничто так не узмацняе силы хворага, як добрый докторский рецептик.
Між іншым, я бачыў шапюзо з голай галавою на санцепёку. Смяецца, пяе, як пяны. Яго стан выклікае ў мяне сур'ёзную трывогу. Добра, шапюзо, гэта ад гора, што я ў такім сумным стане. Дядечка, вам трэба ў пастельку. Мадам Фіке, мне здаецца, што гэты новы племяннік, гэты Дамінік, пайшоў купляць для дядзечкі гадзіннік. А я і забылася, нікому ні слова. Мадам Фіке кратком выходзіць. З'яўляецца ашалелы шапюзо. Доктар кідаецца яму на дапамогу. Ну, што я вам гаварыў? Дапамажыце мне, Шарлота. Яны вядуць шапюзо да крэсла. Дробяж, глупства, а сонце. Ай, дарагі наш Рабурдэн, на мяне гэта моцна падзейнічала. Я адведу вас дамоў і пакладу пасцель. Мяне? Што вы? Ніколі ў жыцці я не адчуваў сябе такім малайчынай. Закрыйце яму вочы, а наконт мяне не трывожцеся. Ах, якая радасць, якое сонца! Шапюзо траціць прытомнасць. Я гэтага чакаў. Шарлота, жыва вады, мокрую анучу. Каб ты акалеў ды раней за мяне. Мадам Васар кідаецца да Рабурдэна. Божухна, доктор, дядечка канчаецца. Гарчышнікі? Доктор, шапюзо не дыхае, задыхнуўся. Я пушчу яму кроў. Але ж, доктор, не пакідайце дядечку паміраць. Я тут, моя прыгажуня. Скажите, што мне рабіць, доктор? Зараз, Шарлота. Доктор! Жытуйцеся! Не магу я ратаваць адразу двух. Шарлота адводзіць у бок мадам Васар. Мадам, я баюся, ці не пабегла мадам Фіке па гадзіннік. І праўда? Яе тут няма, а я тут забаўляюся. Васар паспешліва выходзіць. Тая, хто прыйдзе з пустымі рукамі, верне мне мой пасаг. З'яўляецца мадам Фіке. Дядечка, вы будете разумником и будете себя добро поводить. Я Рахман и Яковечка, моя дорогая племянница. Ці будете мне удячны и заўсёды помнить вашу Лизетту? Безумовно. Я боюсь одразу обвестить вам такую радостную новину. Доктор, ці можа дядечка перанесці вялікае хваляванне? Вялікае хваляванне? Да. Было б цікава прасачыць удзеянне вялікага хвалявання на хворага. Калі ласка, мадам. Доктор мацае пульс Рабурдэна. Значит, можно починать. Месье Ісак, прошу вас, уваходьте. Ісак уваходзіць з гадзіннікам у руцэ. Прыпыняецца пасярэдні пакоя. Годинник. Мой милый годинник. Это его доб'е. Побережите себе, месье Шапюзо, отвернитесь. Ён мой. Ён будзе стаять тут, у маёй спальні. Якая резьба! Ну что, доктор? Пульс зажывае, кроў робіцца цяплейшай. Якая бездакорнасць найдрабнейшых дэталяў. Мускулы зноў спружыняцца, цела наліваецца жыццём. Ён паружавеў, як дзяўчо, халера на яго. Ого, бодай, что поправится. Месье Ісак, поставьте годинник на камин. О, на камине ён яшчэ больш прывабны. Яго ўжо не калоціць, толькі лёгкі азноб, сэрца, як у 15-гадовага юнака перад першым спатканнем. Дякую, Лизетта. Почекайте. Ён звоніць. Дядечка, ён звоніць. Так, бою поўным парадку. Музыка весны. Прадвесне жыцця. Почекайте, я сам его заведу. Рабурдэн бяжыць да каміна. Гляньте, ён подняўся.
падняўся. Выдатна. Гэта дзейнічаюць мае пілюлі. Рабурдэн збянтэжыўся, робіць выгляд, што падае. Ой, боже мой, дядечка. Ну что Прабачце. Я думаю, што змагу. Гэтае намаганне мяне даканала. Ой, боже мой. Мадам Фіке і Мурх даводзяць яго да ложка і астаюцца каля яго. З'яўляецца мадам Васар. Так и есть. Годинник на камине. Паскудница. Мсье Ісак, думаю, что зараз, калі мне пагражае такое великое гора, у вас не будзе ніякіх пярэчанняў супроць адтэрміноўкі вэксалей. Ніякіх, мадам, ніякіх. І вы пазычыце мне яшчэ 3000 франкаў. Так, думаю, што замагу. Прыходзьце сюды праз гадзіну, усе паперы будуць пры мне. Шарлота чуе размову Васар і Ісака. 3000. Якраз мой пасаг. Доктор падыходзіць да Шапюзо. Шапюзо, вам лепш пайсці спаць. Не, чорт побери, мяне адсюль не выправадзіш. Калі ўжо што, дык я згоден падыхаць свежым паветрам у садзе. Ну, добра, ідзіце хоць у сад. Пакіньце мяне, каб хацеў, я б вас панёс на руках. У Шапюзо пачынаецца прыпадак. Ён ледь не падае. Мурх выводзіць яго. Мадам Васар у ярасці падыходзіць да мадам Фіке. Мы ж угаварваліся не рабіць яму такіх падарункаў. Вы самі прапанавалі. Цішэй, мадам, мой хросны задрамаў. Што гэта была пастка, а? Я просто больше поворотливая. Скажите, меньше пристойная. О, а вы б наступили мне на пятки. Кожны за себя. Вельми добро, что вы заплытались в своих спадницах с фальбонами. С фальбонами? Ах, дык вы ображать. Я з вас прыклад браць не стану. Знайду іншы падарунак для свайго дядзечкі. Ну, тады я паднясу яму яшчэ што-нибудь даражэйшае. А я яшчэ даражэйшае. А я яшчэ даражэйшае. Мадам! Мадам! Дзеля бога, ідзіце ў сад, хросны спіць. Мадам Фіке адводзіць Шарлоту ў бок. Якая крывадушница. Я не пойду отсюль, покуль яна тут. Боже мой, настройте ваша хроснага ў маю карысць, і ваша будучыня забяспечана. Цяпер мадам Васар адводзіць Шарлоту. Нахабніца, я выйду адсюль толькі следам за ёю. Детка моя, я вельмі разлічваю на вас. Я вам аддзякую. Кузіны ідуць да дзвярэй. Выходзьце першая, мадам. Не перш вы, мадам. Не вы, мадам. Шарлота выштурхоўвае абедзве. Да ідзіце вы разам. Гэтай пляткаркі дыхнуць не дадуць. Рабурдэн асцярожна высоўвае галаву з-за полага. Нікога? Гэй, Шарлотта! Што, хросны? Тут ніводнай пляменніцы няма. Ты ўпэўнена? Ні за крэсламі, ні пад сталом? Нема, усе ў садзе. О, у мяне ногі зусім здранцвелі, слова гонару. Цішэй, яны могуць пачуць. Няхай, гадзіннік мой, гадзіннічак мой. Ну, хопіць, канчайце. Майго пасагу яшчэ не вярнулі. Гэта зробіць Шапюзо і Васар. А вось і Дамінік. Які чароўны гадзіннічак. Недарма я пакутаваў цэлую раніцу. Я заслужыў яго. А ён яшчэ не ваш. Што? Як сказаў мой племяннік? А тое, што я ведаю, якая была змова паміж вашай племянніцай Фіке і панам Ісакам. Змова? Яна ж купіла гадзіннік за 1200 франкаў. Не, яна ўзяла яго на пракат толькі да вечара за 10 франкаў. Разумееце, дядзюхна? Вечарам жа вы памрэце. Вечером я помру? Ах, мерзотница! Ах, это на яе подобно. Бедный мой хросный. Обрабовали, без ножа зарезали. Послухай, Шарлота, закатуй ты их усіх, каб яны ўсе пашалелі. Калі ты выдзераш у іх гэты гадзіннік, ён твой. Гэта будзе мой весельны падарунак. Згода! Гэта б'е ваша апошняя гадзіна.
Ізноў сталовая ў доме Рабурдэна. Мадам Фіке і мадам Васар сядзяць за круглым сталом насупраць адна адной. Фіке раскладвае нейкія паперы. Васар нешта піша. Шапюзо прыпёрся спіной да незгаральнай шафы, быццам ахоўвае яе. Побач з ім Дамінік. Леду і Ажені сядзяць поплеч на канапе. Усе прыслухоўваюцца да таго, што робіцца ў спальні Рабурдэна. По-моему, ён цяжка ўздыхнуў. Цяжка ўздыхнуў. Ага. У мяне нібы ветер па спіне прабег. Пачакайце. Мадам Фіке падыходзіць да дзвярэй у спальню і ціха кліча. Шарлота? На парозе з'яўляецца Шарлота. Нічога новага? Ах, божачкі, гэта канец. Не ўваходзьце. Самы незначны шум яго раздражняе. А доктар яшчэ там? Ага. Можа, вы прыселі, месье Шапюзо? Не, паветра мяне падбадзёрыла. Мне вельмі зручна вось так стаяць, абапёршыся аб гэтую касу. Чуеце? Яму даюць піць. Ну вось, ужо. Што? Ай, не. Гэта Шарлота распальвае агонь у каміне. Ваш лобик і жені такі ж ясны, як весенняя раніца. Цалуйте цішэй, каб нікому не замінаць. Не, Дамінік. Рабурдэн ніколі не вылучаўся густам. Вунь, гляньце, там направа для самай альтанкі вялікі вяз. Пад яго ценем нічога не расце. Дык я яго секаў. Заўтра ж яго тут не будзе. Хачу пацешыцца сонцам у сваім садзе. Шапюзо і Дамінік ідуць у сад. З дзвярэй спальні высоўваецца Шарлота. У мяне камін патух. Небарака зледзянеў. Послухайте, милочка, перестаньте вылетать узад и вперед. От ваших спадниц поднимается ветер. Вы хоть двери зачиняйте. Мы на самом скрозняку. Можно насморк схопить. Я мароб спальни, месье Лиду, обитый блакитным атласом. Я хочу каждый год по 6 новых туалетов. Все, что пожадаете, чаровная жені. З'яўляецца Ісак. Ён падыходзіць да мадам Васар, якая ўсё піша свае вексалі. Мадам, Вось вексалі. Муж быў вельмі заняты, падпісаў пустыя бланкі, а я іх сама запоўніла. але я канчаткова яшчэ не вырашыў. Як вы ждалі слова? Не пярэчу, абяцаў, але ж рызыка вялікая. Беражыцеся. Цяпер я магу ўзяць у каго хочаце. Знайду іншага крэдытора. На парозе спальні з'яўляецца доктар Мурх. Адначасова з саду ўваходзіць Шапюзо і Дамінік. Ну что? Что? Больш рабіць няма чаго. Застаецца толькі чакаць. Ісак хутка падыходзіць да мадам Васар. Мадам, вось 3000 франкаў. Ён аддае ёй грошы і выходзіць. Рэдкі выпадак. Зусім незразумелая хвароба. Я так і думаў. Старасць, доктар, старасць. Я чуў, што ва ўзросце Рабурдэна косці разрастаюцца ў шырку і душаць чалавека. Надзвычай сур'ёзны выпадак. Надзвычай. Ого, 6 гадзін, пайду абедаць. Дамы і панове, маё вам шанаванне. Доктар выходзіць. Дамінік пытае Шапюзо. А вы будете обедать, месье Шапюзо? Не, я остануся на сваім пасту каля касы до конца. З'яўляецца ашаломленая Шарлота. Божечки! Что такое? Боже мой! Что? Ён! Что? Помёр! Жени! Я не могу плакать. И я так само. Я загнала свое гора у сярэдзіну. И я так само. От гэтага яшчэ цяжэй. А ты поплачь, дочушка, и тебе стане легчей. Счастливая, ты можешь плакать. Отведите ее в сад, месье Лиду, и постарайтесь рассеять. Ах, жени, бедная моя дитятка, нема у тебя больше дядечки. Жени, можешь дозволить месье Лиду поцеловать себе у щечку. Закаханая парочка выходзіць.
Такі быў добры чалавек. Якая голова, які дзялок. Мы 40 год з ім сябравалі. А памятаеце, які ён быў весялун, пакуль хвароба не зрабіла яго жорсткім? Слёзы! Нарэшце слёзы! Гледзячы адзін на аднаго, мадам Фіке, Васар і Шапюзо спрабуюць плакаць. І толькі адзін Дамінік ціха смяецца. Ну, супакойся. Ён памёр, усё скончана. Возьмите сябе ў руки. Ай, правильно, возьмем себе в руки. Слезьмі гору не поможеш. А вы, Доминик, з'явіце ў мэрію. Слухаю, мадам. Маё жалобнае плацце ўжо гатова. Я бягу. Я пойду на кухню, згатую глінтвейн. Давядзецца ж ноч правесці каля нябожчыка. Мадам Фіке ідзе на кухню, а Шапюзо, азіраючыся, падыходзіць да буфета. Яны хочуць мяне справадзіць. Гэтыя кумачкі могуць расцягнуць увесь дом. Ага! Серебряны прибор, які я падараваў Рабурдэну. Навошта яму тут валяцца? Ён хавае прибор у кішэню. Не бачу нешта трысцінкі залатой ручкай. Ах, вось яна. Абышлася мне некалі ў 60 франкаў. Шапюзо стараецца схаваць трысціну пад паліто. Дьявол! Кончик тырчыць. Паспрабую адкруціць ручку. У той момант, калі ён адкручвае ручку, яму на плячо кладзе руку увайшоўшая Шарлота. Кто это? Рабурдэн? Это ты, милая. Ну что тебе? Цяпер, калі ўсё належыць вам, вы, вядома, дасце мне грошы, пра якія я вам гаварыла. Не ламаць жа касу. Добра. 50 франкаў хопіць? Што вы, столькі выдаткаў, дайце 300. Божа літасцю, 300 франкаў. Па іх прыйдзецца ісці дадому. Ну, дык ідзіце. Святая маці, я пайду, і яны мяне абрабуюць. Дык жа я тут буду. Не трывожцеся, я буду на чеку. Ты не адыдзеш ад касы? Пачакаеш тут? Прысягаю. Ах, якая цёпленькая, прыемная гэтая каса. Бегу і зараз вярнуся, бегу. Асцярожна, не рассыпцеся па дарозе. З кухні з'яўляецца мадам Фіке. Что такое? Мне почулся смех. Вы плакали, Шарлота, а здалёк плач гучыць неяк дзіўна. Ідзіце да яго, мадам. Аддайце яму апошнюю пашану. Ён усё пакінуў вам. Праўда? Такая ж праўда, як і тое, што гэтага дарагога чалавека няма ўжо больш на свеце. Сёння раніцай, калі вы былі ў садзе, ён пісаў завяшчанне. Я сама макала пяро ў чарнілу. Ой, і ўсё мне адной. Мэблю, дом, грошы. Усё вам, мадам. Я просила за вас. Вы ж абяцалі мяне аддзякаваць. Ну вось, пачынаюць ужо клянчыць грошы, як толькі пачулі, што я разбагацела. Они на такое натрапілі. Ну, калі вы будете мне і далей добра служыць, я падарую вам 5 палатняных сарочак. Дзякую, мадам. А зараз дапамажыце мне вынесці са спальні гадзіннік. Гадзіннік? Навошта ж яго выносіць? Так вы што, яго не купілі? Ну, вядома, не. Мне ўсё роўна, справа ваша. Выносіць, дык выносіць. Мне нешта ваш тон не падабаецца. Вы дрэнна плаціце за паслугі, мадам. Ну, добра, я дам вам 10 сарочак. Толькі раскажыце мне ўсё. Не і не. Хоць бы 1000 разоў прасілі. Хай ваша спадчына накажа доўга жыць. Мне што? Што такое? Якая мне справа да таго, што завяшчанні могуць прызнаць несапраўдным. Ой, як гэта несапраўдным? У завяшчанні ёсць умова. Спадчыну атрымае той, хто купіў гадзіннік. Недарэчная умова. У майго дзядзькі мазгі заўсёды былі на бок. Але калі спатрэбіцца, я возьму ўвесь горад у сведкі, перадам справу ў суд і буду судзіцца. Вы застанецеся ля разбітага карыта. Не атрымаеце ніводнага суду. Змоўкніце, дурніца! Пачакайце мяне тут.
А у вас хопіць розуму помовчаць? Ой, боже, якое бязглуздное дзяўчо. Мадам Фике выбягае. З другого боку з'яўляецца мадам Васар у вельмі багатым чорным убранні. Яна падазрона глядзіць услед мадам Фике. Куды гэта панеслася моя кузіна? Боже мой, як вам да твару чорнае. Ці не праўда? Якое чароўнае плацце. З якім густам зроблены гэтыя валанчыкі. А карункі, як вы лічыце, іх не зашмат? Не, што вы, жалоба вас упрыгожвае. Сапраўдная жалоба ў сэрцы. Чароўна, чароўна, якое чароўнае плацце. Ваш туалет выкліча фурор на пахаванні. Куды ж пабегла моя кузіна? Яна была нечым вельмі ўстрывожана. Дзіва што, ёсць ад чаго ўстрывожыцца. Значыць, наш добры дзядзечка? Я абяцала вам дапамагчы. Дык вось, у сваім завяшчанні ён адпісаў усё багацце таму з наследнікаў, хто праявіць шчодрасць, каб пахаваць яго як мага пышней. У вас шчодрая натура, мадам. Безумоўна, я ўжо думаю пра гэта многа год. Дорага абыдзецца. Самі ведаеце, патрэбна ўсё самае пышнае, самае багатае. Адных толькі свечак на 300 франкаў. 300 франкаў, вялікі Божа! Хопіць і сотні. 500 жабракам. Вар'яцтва. Ён мяне пакіне без кашулі. Бальзамірванне. Яшчэ яго і бальзаміраваць? Ні ў якім разе. Бальзамірванне. Усяго 3000 франкаў. У завяшчанні так прама і гаворыцца. 3000 франкаў. 3000? Лепш ужо зусім адмовіцца ад спадчыны. Як хочаце. Гэты малады чалавек, ну гэты пляменнік, што з неба ўпаў. Ось нягоднік. Значыць, мяне абрабуюць. Не, спачатку заплачу я. Толькі б гэты пляменнік не апярэдзіў мяне. Жудасць, колькі грошай на нябожчыка. Шарлота не зводзіць вачэй з грошай, якія мадам Васар трымае ў руцэ. А наш горад, мадам, ён же 10 год будзе ўсхваляць вашу шчодрасць. Весь горад прыйдзе да мяне на паклон. Шарлота хапае ў яе грошы. Асцярожна, не згубіце ж мае 3000 франкаў. Будьце спакойны, яны ў надзейным месцы. Уваходзіць мадам Фике і адводзіць Шарлоту ў бок. Я купіла гадзіннік. Вось гэтую паперку непрыкметна суньце ў дзядзіны паперы. А што гэта такое? Ай, боже мой, якая нездагадлівая. Рахунак, разумееце, рахунак на пакупку гадзінніка памечаны ўчарашнім числом на імя Рабурдена. Вось гэта здорава. Будьце спакойны, мадам, ён у надзейным месцы. Цудоўна. А што гаворыць кузіна? Зяе ад шчасця. Лічыць себе наследніцай. Раю вам, паважаныя мадам Фике і мадам Васар, не пакідаць гэтага пакою. Чаму? Дайце слова, што будзеце маўчаць. Так. Завяшчанне Тут. А дзе ж іменна? у незгаральнай шафе. Але ж ключ згубіўся. Ён знайшоўся. Гавару вам па дружбе, бо ведаю, што не злоўжывеце маім давер'ем. Ключ под подушкой у беднага хроста. Под головой. Ага. А цяпер жалобнае маўчанне і пачцівасць. Шарлота выходзіць. Мадам Фике хутенька ідзе ў спальню і адразу вяртаецца, трымаючы ў руцэ ключ. Абедзве жанчыны набліжаюцца да касы. Спокойно. Дамо слова не датыкацца да золата, хто б не аказаўся сапраўдным наследнікам. Так, даю слово. Якое багацце нас чакае, святыя дары. Мадам Фике асцярожна адчыняе дверцы касы. Готова? Ці я аслепла? Нічога не бачу. Ды каса ж пустая. Так, пустая. Абрабавалі. Абакралі. Мадам Фике шукае ў шафе і знаходзіць прыходную кнігу. Пакажыце, не хавайце, бо я паклічу людзей. Ой, ну пусціце, не штурхайце мяне. Ну паглядзім спакойна. Мадам Фике разгортвае кнігу, мадам Васар садзіцца побач. На першай старонцы нешта напісана. Боже мой! Я разарыўся. Разарыўся. І завяшчаю маім наследнікам усё тое, што яны мне вінны.
Винный. Ашукаў мяне як дзяўчынку, бессаромны дядька. Ашукаў, абдурыў мяне, подлый дядька. Адважыўся загаварыць толькі з таго свету, боязлівец. Ох, каб ён мне зараз попаўся! Что такое? Что? Нейкі дзіўны гук, нібы чхнулі. Ды ён і не паміраў! Хадзеў! Яны кідаюцца ў спальню і праз секунды выцягваюць адтуль Рабурдэна. Ён у начной сарочцы і каўпаку. Дорогая Лизетта! Ашуканец, здзеквацца з нас! Милая Олимпия! Уже 10 год, как мы цацкаемся с вами. Ай, вот, вы послухайте. Мы засыпали вас подарунками! Дайте ж сказать. Як я теперь выдам замуж дочку? Як же я расплачуся с долгами? Выйдите, Лизетта, Олимпия! Не! Ах, ему захотелось иметь годинник Людовика 15-го, а я дурница платить. Ему захотелось и шикарного похования. 300 франков на свечки, 500 жабракам. Каб вы ведали. Захотел, каб годинник пробил его пошлую годину. И вырашил бальзамироваться за мой кош. Одно слово. Молчите! Вы уже давным-давно обещали нам померти, вы небожчик! Наш дядька помер, нема у нас дядьки! Давайте помиримся, милая племянница! Я заберу все, что мое, все, что знайду! И я так само! Штопор и футляр с чайными лыжками! Лизетта! Кольца для сурветки, кубок! Олимпия, кубок — это подарунок под священная речь! Подушку под паху! Рабурдэн кідаецца да дзвярэй. Я вас не выпущу отсюда! Пляменніцы адштурхоўваюць Рабурдэна. Бывайте, мой дядечка! Бывайте, мой Бывайте! Рабурдэн застаецца адзін. Злодейки, злодейки, трымайте их! Ой, якое несчастье, якое несчастье! У меня нема больше наследников! Шарлотт, я жабрак! Жабрак! Это ты, крутёлка, меня разорила! Дайте посмеяться, смех залог здоровья. Конец подарункам, конец присмакам, всему конец! Я все стратил, яны ніколі сюды не вернутся! Яны? Ды что вы? Я приведу их до вас тихмяными, ласкавыми, покорливыми. Ты? Ага, и хоть зараз же, коли пожадаете. Ну, подумайте сами, чаго будуть варты ваши племенники, коли яны перестануть быть наследниками Рабурдэна. З ими перестануть кланяться. Ніхто их не будет поважать ни на столечки. Закрыють кредит. Ну, зразумейте самі. Их громадское становище трымаецца толькі на тым, што ўсе их лічаць наследниками вашего багацця. Не захочуць же яны пусціць самі себе с торбами. Пойду привяду их. Ага, бось яны, ідуць. Рабурдэн апранае халат і садзіцца ў крэсла. Ох, мне потребно хоть трошечки ласки. Вяртаецца збянтэжаны Фіке і Васар. Дядечка родный. Ай, дорогие мои племенницы, Олимпия, Лизетта. Уваходзіць Ісак. Як? Ён падняўся? Разом за жені уваходзіць Леду. Поправляется уже. Мадам Фике, а веселье, а мои 1200 франков. Соромно такую хвилину. Поздней поговорим. Я так расчулился, дети мои. З'яўляецца доктор. Вот табіна. Ну і жартаўненька ты, Рабурдэн. Ціха ўбягае Дамінік і звяртаецца да Шарлоты. Шапюзо ідзе. Шарлота ідзе насустрач Шапюзо, які ледзь рухаецца, і адводзіць яго ў бок, каб ён не ўбачыў Рабурдэна. Что с вами, Васпане? Нічога, нічога, спаткнуўся, упаў, мяне аднеслі дадому, але сюды я прыпоўз бы на карачках. Вось табе 300 франкаў, схавай. Яны ў надзейным месцы. Шапюзо заўважае Рабурдэна. Што гэта? Ён у вас грошы. Мае 300 франкаў. Цішэй, гэта непрыстойна, потым. Магу і пачакаць. Я дачакаюся. Дети мои, я жадаю только одного.
тихим вечером, окружены усими вами, свояками, приятелями, одыйсти у лепший свет. Шарлотта! Не! Мы с Домиником идем справлять веселье. Ходим, Доминик! Вы слухали радыёкампазіцыю спектакля «Нашчадкі Рабурдэна» паводле твора Эміля Заля. Выканаўцы народны артыст СССР Александр Ільінскі, народныя артысты Беларусі Зінаіда Канапелька, Сергей Тимофейчык, Іосиф Матусевич, заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Лизавета Матісава, артыстка Лілія Куцькіна. Запіс 1960 года.